Вітаю, сябры. Пачынаем эфірны дзень на YouTube-канале Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікова. Ну і раз сёння пятніца, у нас у гасцях Александр Кнарович. Вітаю, Александр. Дзень добры, паважаная Маша. Віншую вас, дарэчы, з апошнім днём зімы. Нарэшце. Ой, вас таксама. Дзякуй вялікі. Дажылі до конца зімы, дажывём мы до конца, самі знаеце, каго. Дзень добры, паважаныя гледачы, прабачце за невялікае спазненне, яно было па маёй віне. Так, нехта прапускае павароты. Ну так, вялікае место, уже хочется сказать. Вялікі город Варшава, так. Александр, пачнем з вашага відэа. Конечно. Тым больш, што яно так добра падышло пад сённяшнюю нараду Лукашенка. Падышло, так. Вы сабраліся ўсё ж ехаць у Беларусь, таму што там жывецца лепшым у гэтым самым горадзе Варшава і іншых гарадах Польшчы. Ну, гэта ж немагчыма. Гэта ж немагчыма вынесці, ведаеце. Ну, колькі мы можам так вот усміхацца ў гэтых эфірах Еўрараду, как бы калі насамрэч все так дрэнна, як напісана ў артыкуле савецкай Беларусі. Ой, прабачце, Беларусь сёння. З чаго ўсё пачалося? Ну, зразумела, што я как бы кожны дзень, амаль кожны дзень чытаю савецкія тыя самыя газеты, куды ж дзецца. Ну, я манітору рэсурсы і савецкія, і несавецкія. З пункту гледжання эканамічнай інфармацыі, конечно. І у меня есть улюбёная моя гэта аўтарка Беларусь сёння, гэта Алёна Красовская. Ведаеце, калі азаронак на нас гэта лаецца ў эфіры, ён жа лаецца ўвогуле. Там Захад збіраецца захапіць Беларусь. Ну, як ты да гэтага как бы прычэпішся? Бо Захад это і Літва, і Польша, і некая, ну, как бы Мексіка, для яго ж таксама Захад. І в этом Гондурасе таксама. Гэта ж не ўсход, гэта Захад. Ніяк не прычэпішся. А калі чалавек пачынае пісаць па фактах, то атрымліваецца вельмі зусім іншая карціна. Так вось гэтая прапагандыстка Алёна Красоўская робіць памылку. Яна намагаецца напісаць па фактах, і у ёй атрымліваецца вельмі дрэнна, но атрымліваецца так, што ў меня пачынае, ведаеце, так, вока пачынае так само по себе дёргацца, калі я чытаю то, што я напісала. І, канешне, я наступны раз не змог прайсці міма і атазваўся на яе артыкул ўсё ж такі вось такім вялікім 15 хвілін атрымалася, вялікім для мяне відэо. І, ну, я ж не толькі гэта зрабіў, я напісаў заяву, ведаеце. Я афіцыйна напісаў ліст да главрэда Беларусь сёння. Ну, это слава, конечно, таму што, ведаеце, у іх там на сайце ёсць такая магчымасць, калі ты знайшоў памылку, набраць там Ctrl-N і адаслаць как бы каментар, бо памылка выправіць. І некалькі разоў раней я так рабіў. Даже кое-што поправлялі. А гэтым разам трэба было весь тэкст. І вось я калі весь тэкст націснуў, яно не атрымалася. Занадта вялікая хлусня. Так вось я напісаў асабісты ліст да Дмітрыя Жук, яго фамілія, так, каб ён ўсё ж такі нешта з гэтым зрабіў. У чым дакладна было сэнс? Як у нас гавядзіна па-беларуску, прабачце, валавіна па-польску, а па-беларуску ялавічна, так. Гэта там Алёна піша. З'ехалі украінцы з Польшы у бок Германії. Зараз как бы у Германії там 1 100 000 украінцаў, а в Польше меней за 1 000 000. І чаму з'ехалі, піша? У Германії таксама ўсё вельмі дрэнна, але як дрэнна ў Польшы. І пачынае. Колькі каштуе наем кватэры, колькі каштуе камуналка, колькі каштуе асобныя прадукты харчавання, які заробак, ведаеце, мне вельмі зацікавіла. Вось яна напісала, што мінімальны заробак у Польшы зараз 1100 еўра, амаль праўда, так? Але калі адабраць падаткі, 760 еўра, што ўжо неправда, бо 825, ну ладно. І 760, і гэта ўжо, кажа, не заробак, а падачка. Я запытаўся сваіх гледачэй, можа, вы адкажаце, колькі ж атрымліваюць журналісты ў Беларусь сёння, што для іх 760 еўра гэта падачка. Ведаеце,
Ну, для беларусаў гэта дакладна не падачка для звычайных беларусаў. Вось. Але ну, Беларусь сёння жывуць цікава жывуць, багата жывуць. І вось калісьці мы шлі з ёй разам. Яна хлусіла наконт найму жытла на 78% завысіла кошты, наконт гэтых самых камунальных паслуг амаль 2 разы завысіла гэтыя самыя затраты. Потом дайшла да харчавання і пачала там лук на 30%, масло на 30%, яйкі на 30%. А чамусьці Ялавічына, яна на опрос написала, не меней за 14 евро ў краме Ялавічына ў Польшы. Так написано на опрос вазіць Беларусь сёння. Ну, я разумею, што наўрад ці вы арыентуецеся, колькі менавіта сёння каштуе мінімальна ялавічына ў Польшы. Не ў курсе я. Ну, 9,5 евро. То бок яна завысіла мінімальныя кошты ў 50 на 50%. Я не ведаю, можа вы гледачы мне распавядзіце, чаму такі позірк у неё менавіта на ялавічыну? Чаму как бы все астатнія на 30%, там яна піша, што яйкі там 2,5 евро, там масла 2,5 евро, 30, так, вельмі сціпла. А як Ялавічына, так нешта адбываецца, і вось, я не ведаю, чаму так. Ну, вось такой у меня выйшаў матэрыял, я взял кошты, якія ёсць у Польшы, параўнаў з хлуснёю у Беларусь сёння, атрымалася 30-50%, і задаўся пытаннем, а чаму так? Ну, вот, ведаеце, і можа вы мне растлумачыце, вось прыходзіць журналіст на працу. У ёй есть заданне ад рэдактара напісаць артыкул. Яна садзіцца пісаць. Но калі ты азаронак, ці там ёсць іншыя аўтары ў Беларусь сёння, ты можаш пісаць агулам, як дрэнна жывецца на захадзе. Ці можаш пісаць у адсотках, там 7% там тых-то не атрымліваюць, ну, как бы, жывуць вельмі дрэнна. Хто тебя зловіць за руку? Но ты садзішся і пішаш такія лічбы, па якім тебе любы чытач гэтай самай Беларусь сёння ў інтэрнэце праверыць за 1,5 хвіліны. Вот што адбываецца з гэтай журналісткай, што яна хлусіць у дакладных лічбах, разумеючы, што яна хлусіць. Вось мне гэта вельмі цікава. Вось такое відэо учора выйшла на канале і стала вельмі, ведаеце, набірае там хуткасцю, там, напэўна, ўжо за 20 000, ну, па гэтых самых праглядах, можа там, відаць, на лічніку яшчэ 18, но ўжо там больш за 20, і гэта добра для канала. Ну, на жаль, гэта такая папулярная тэма, што сёння і Лукашенко. Популярная тэма, так. Ну і тут же ж таксама такая штука, украінцы з'ехалі з Польшы не таму, што тут кепска, а таму, што у Германіі ёсць большыя плюшкі для іх. Гэта першае, па-другое, што тычыцца коштаў, то мне падаецца, тут ўсё нармальна з коштамі, асабліва калі ўлічыць, якая тут магутная сістэма зніжак. Конечно. І як ёй зручна карыстацца, ў прынцыпе. Конечно. Ну, калі вы, паважаны гледачы, цікавіце ўсё ж такі дакладнымі лічбамі, яны ёсць у мяне на канале, а яшчэ ёсць такі сервіс Нубэу, калі я магу, які магу вам параіць, які без гэтых зніжак, аб якіх кажа Маша, паказвае на вялікай колькасці дадзеных, якая есть розніца ў цэнах. І там з пункту гледжання ўсіх выдаткаў, акрамя вынайму кватэры, 38% напісана, што на 38% цэны ў Беларусі ніжэйшыя ў сярэднім, чым у Польшы. Не ў 2 разы, не ў 3 разы, ну вось так. А наконт вынайму кватэры там 40-46%. Гэта сапраўды, калі ў Мінскі там кватэры кавалеркі на одну комнату пачынаюцца ад $220, то у Польшы яны пачынаюцца ад $400 у Варшаве. Пачынаюцца, канешне, пачынаюцца. Вось так. Ну, зашмат, можа, часу на гэта выдалі. Ну так, тут пытаюцца, чаму украінцы не з'ехалі ў благадатную Беларусь, вось пытанне, а паехалі ў Германію. Чаму сапраўды? Калі вам у тэлевізоры паказваюць, вось украінец прыехаў, а мы бачым, што 1 140 000 чалавек украінцаў сидзіць у Германіі, працуюць, так? І амаль ніхто з іх не прыехаў у Беларусь, таму што лічбы вельмі малыя. Мы бачым, што там лічбы непараўнальныя. Вось пытанне, як бы у нас вось сяброўская краіна, ну, з пункту гледжання тэлебачання, і ніхто не едзе. Магчыма, нешта здарылася з 24 лютага 2022 года. Магчыма, нешта ўсё ж таки адбылося.
Пераходзім да наступнай тэмы. Сёння Лукашенко сабраў нараду з чыноўнікамі, дзе абмяркоўвае новую справядлівую сістэму цэнаўтварэння. То бок тая, якая ў 22-м была годзе прынята, ўсё ж была несправядлівая, так? І цяпер патрэбная справядлівая. Ён, дарэчы, сказаў, што цяпер мусіць выконвацца баланс усіх інтарэсаў і што ён заўсёды будзе сачыць за цэнамі, бо гэта жыццё людзей. Вось калі б ён свае вось гэтае абяцанне выконваў, было бы добра. От каб ён сачыў бы і не чапаў. От сачу, я ж таксама сачу за цэны. Вось мы размаўлялі пра ялавічыну, я сачу, але мне не прыходзіць у галаву как бы пачаць кіраваць рукамі цэнамі ў польскіх крамах. Чамусьці я разумею, што ад таго, што я пачну імі кіраваць, нічога добрага не адбудзецца. Але Лукашенко ж іншым. Давайте нагадаем, што ў красавіку 22-го года ён сказаў, цэны стаяць. У нас было 600 адміністрацыйных спраў, у нас было некалькі гэтых крымінальных спраў. Так. Хтосьці пашоў у СІЗА, хтосьці пашоў у турму, але чамусьці цэны не ўсталі. Ведаеце, яны спужаліся. Была у нас дэфляцыя на 1% у лістападзе, потом яны спыніліся, а потом яны зразумелі, што нічога дрэннага не адбылося. І потым у нас пачалася нармальная інфляцыя. Інфляцыя там мінулого года там 5,7%. Для Беларусі яна невялікая, конечно. Але калі ты параўноўваеш яе з польскай, яна больш, чым Польша. Калі параўноўваеш з еўразвязам, яна ў 2 разы больш, чым еўразвязе, ці ў ЗША, дзе ніхто не кіруе коштамі. Таму вось гэта яго папярэдні загад цэны стаяць не спрацаваў цалкам. Гэта не спрацавала. Але нанесла вялікую шкоду беларускай эканомікі. Як выглядае шкода? Вот мы глядзім на справаздачнасці Еўраопта. Рост паказчыкаў у выручка з мінулого года плюс 12%, прыбытак мінус. Мы не ведаем яшчэ, колькі будзе за год, але за 3 кварталы было мінус 8%. Што гэта азначае? Гэта азначае, што ты некалькі адсоткаў, якія як быццам спыніліся кошты, іх адабралі у прадпрыемстваў. У тым ліку і ў Еўраопт. Магчыма, вы не любіце Еўраопт, я таксама не люблю Еўраопт, але я разумею, што калі ты так ставішся да прадпрыемстваў у гэтай галіне, то яны будуць ці банкрутаваць, як буслік і востраў у чысціні, ці яны будуць страчваць прыбытак, а гэта азначае, што не тое, што гэтыя тоўстыя каты неяк схудзеюць. Тлустыя. Не, гэта азначае, што яны не будуць інвеставаць в развіццё. Гэта азначае, што не будзе больш крамаў, бо ім невыгадна гэта рабіць будзе. І вось калі ён кажа пра несправядлівую сістэму коштаў, ён бачыць, што яна ударыла па прадпрыемству. Яго, конечно, прыватнае прадпрыемства, як Еўраопт, яго хвалююць вельмі мала, але яна ударыла і па беларускім дзяржаўным прадпрыемствам. І мы ведаем, гэта мою люблю, например, прыклад, што адбылося з бульбай. Як можна было зрабіць так, щоб у бульбы ў Беларусі стаў дэфіцыт, щоб ты быў вымушаны забараніць вываз бульбы з краіны. А гэта вынік менавіта гэтага самага несправядлівага рэгулявання коштаў. Таму, канешне, гэта вялікі правал беларускай дзяржаўнай сістэмы, планавы правал. Гэта было зразумела ў той момант, калі ён падпісваў гэтае рашэнне. А што будзе зараз, мне вельмі і вельмі цікава. Чаму? Таму што ўсе разумеюць, што дрэнна. Яшчэ 2 месяцы назад ён казаў аб тым, што вось у нас ёсць на стале ляжаць 3 варыянты новага рэгулявання коштаў, дзе ўжо няма рэгулявання, но 3 варыянты падходу да цэнаўтварэння, і мы вось вырашым. Прайшло 2 месяцы. Як вы слушна заўважылі, весна заўтра. Ніякага, нічога мы не прынялі. Чаму? Таму што яны намагаюцца нарадзіць нейкага, ведаеце, гэтага квазімода, ці гэта чудзішча Франкенштейна. Таму што ў міры, у свеце існуе толькі 2 падыхода. Ці ты плануеш все і рэгулюеш кошты, як у Савецкім Саюзе, і вынікам гэтага з'яўляецца дэфіцыт. Таму што немагчыма спланаваць мора. Эканоміка – гэта мора. Ты можаш ёй так патрохі дзесьці там патрабляць, ты можаш дзесьці нешта зрабіць такое, ведаеце, у чым сэнс? Напрыклад, сэнс у рэгуляванні коштаў манаполій. Калі ў цябе там Газпром, і ён для ўсіх працуе, то ты павінен рэгуляваць яго кошт. Але гэта малая частка ад усей эканомікі. Так вось, калі ты намагаешся адрэгуляваць мора,
тебя будут дзіры. Ты будешь прыходзіць у крамы, як у Савецкім Саюзе, і у тебя будзе там один сорт колбасы, які сёння ёсць, а завтра яго няма. А паслязаўтра за ім чарга ад увахода і да паліцыі. Другі падыход, калі ў тебя рынкавыя цэны. Так, яны могуць быць вышэй, ніжэй, яны павінны вагацца, таму што эканоміка не стаіць на месцы. З'яўляюцца новыя тэхналогіі, з'яўляюцца новыя гульцы на рынках і так далей. Яны павінны вагацца, але найлепшы спосаб зрабіць цэны малымі і такімі добрымі для спажыўцоў – гэта канкурэнцыя. Калі ў цябе тую ці іншую прадукцыю выпускаюць адразу там 5 прадпрыемстваў, то твоя справа толькі сачыць, каб яны паміж сабой не дамовіліся, каб яны не зрабілі картэль, каб яны агулам цалкам не маглі рэгуляваць кошты. Калі яны між сабой адкрыта канкуруюць, то гэта найлепшае, што ты можаш зрабіць для таго, каб паклапаціцца сваіх спажыўцах, каб паклапаціцца аба ўсіх беларусаў. Як только ты намагаешься вось гэта ўсё рэгуляваць, ці атрымліваецца тое, што атрымалася ў Беларусі з бульбай. Таму з коштамі вельмі цікава, што мы пабачым. Я себе не могу уявіць, што нешта такое, што працавала бы на беларусаў. Ну і агулам, ведаеце, каб гэтую тэму ўсё ж такі неяк так выйсці на фінал, за кошт вось гэтага рэгулявання у нас такі ёсць некаторы інфляцыйны навес. То бок, калі адпусціць цалкам рэгуляванне, то у нас цэны там зробяць такі малы скачок. Может быть, на 4%, может быть, на 5%, но не может быть сённяшняя ситуация, калі заробкі выросли без роста экономики, у нас як атрымался, рост заробкаў там 9,8%, 9,7%, а рост экономики 4%. Гэта означает, что мы отдали людям больше грошай, чым яны зарабілі. І таму гэта павінна было адбіцца на інфляцыі, а не адбілася. І вось калі адпусціць кошты, то будзе такі небольшой такі скачок. Ну, чакаем. Будзем чакаць. Сябры, я мушу нагадаць, што вось гэты стрым з Александром Кныровічам можна таксама паглядзець на стрымінгавай платформе Беларусь Tomorrow, як і ўсе нашыя стрымы Еўрарадыё, а таксама відэаконтент ад нашых калег, беларускіх незалежных медыяў, дзе, як вы можете патрапіць на вось гэтую стрымінгавую платформу, пачытайце ў нашай каментатарскай. А вось, Александр, так. Тут ёсць пытаннічкі, я зараз іх знайду, каб не прапусціць. Про Машэнскага? Не. Пішуць такую штуку. Божачкі, было такое добрае пытанне, зараз гляну. Вось, санкцыі па крыптабіржах. Гэта будзе балішу для рэжыму ці не? Ні ў якім разе. Вы можете себе уявіць, не ведаю, Романа Александровича Главченко, у якога есть крыптагаманец на еўрапейскай менавіта біржы, які прачытаў гэтыя санкцыі і так расхваляваўся, кажа, прыйшоў домой такі, што ж гэта робіцца? І тут яны мяне схапілі за нейкія часткі цела. Ну, таму што там я не чытаў яшчэ дакладна там некалькі там вялікі артыкул, не артыкул, а спіс новых абмежаванняў, таму гэта трэба ўсё ж такі уважліва пачытаць. Я чытаў толькі некаторыя ўжо такія погляды юрыстаў на гэтую справу, і я не разумею сэнсу. Нема ніякіх такіх у нас крыптаалігархаў пры лукашэнкаўскіх. Я ўвогуле себе не уяўляю, ведаеце, прыходзіць как бы к Лукашенко нехта і кажа, слухай, я тут справу придумал, давай усе твои грошы закинем на биткоины. Не уяўляю себе такого, дзе Лукашенко, дзе биткоин, дзе наше вось гэтае уяўленне міру, якое такое спазнілася на 100 гадоў, і дзе сённяшнія тэхналогіі, канешне. І таму вось гэта забарона валодаць гэтымі гаманец, все ж таки докладное слово, гаманцами, криптогаманцами на еўрапейскіх біржах і рабіць, мы разумеем, калі не маеш права мець криптогаманец, ты не маеш права рабіць пераводы, не маеш права там купляць, прадаваць валюту, криптовалюту. Яна б'е, ніяк не прав саўдзельнікам злачынства рэжыма. Яна б'е па тых невялікіх людзях, нешматлікіх людзях, якія, па-першае, разбіраюцца ў гэтай тэме і працавалі з гэтым. Ці гуляліся ў заробкі
і страты. Ці гэта была такая, ну, добрая, вельмі зручны такі спосаб пераводзіць грошы адзін аднаму за нейкія паслугі. І яшчэ, што я павінен падкрэсліць, тое, што вызывае маё такое, ну, не абурэнне, я ўжо прызвычаюся да гэтага. Там зноў напісана: супраць усіх, хто валодае там пашпартам Беларусі. Ну, там плюс-мінус. То бок гэта зноў санкцыі не супраць рэжыму, не супраць злачынцаў, а супраць усіх беларусаў. Навошта, які сэнс, не разумею, таму што перавесці гэтае, ну, адчыніць там конта, рахунак адчыніць на там паўднёва-карэйскай біржы ці ў кітайскай біржы ці дзесьці ў іншых біржах, гэта, ну, не ведаю колькі. Я ніколі гэтага не рабіў, але себе уяўляю, што ніяк не болей за гадзіну гэтая справа. То б ніякага сэнса такога, які бы прывёў да выніка, у гэтым няма. Гэта нейкая дурата, і вельмі жадаў бы пачытаць падставы, на якіх гэта зроблена. Ну, ёсць жа нейкія такія дакументы, хто нехта ж абгрунтоўваў. Прабачце, нахрена. Вось такое мы стаўлю. Ніякага дачынення да рэжыма гэта не мае. Там зноў ёсць некаторыя іншыя абмежавання. Пытанне вось гэтымі там 2 банкамі, на які накладзены санкцыі, ці паўплывае ці не. Мне здаецца, ўсё ж такі не, што гэта такія расійскія там банкі, якія працуюць у Беларусі, якія абмежавалі ў чым-то, але гэта ўжо адбылося значна раней. Таму другая справа ў тым, што добра, што такім чынам Еўропа, ну, магчыма, гэта супадзенне, але кажа аб тым, што не, Трамп асобна, Еўропа асобна. І вось гэта ўсё ж такі выклікае нейкія добрыя мае такія пачуцці, але на агульным такім фоне бессэнсоўнасці. Конечно, мы можем працягнуць гэтую тэму, але тут у нас ёсць вялікія просьбы, паколькі часу у нас мала. Так, Александр, на мінулым эфіры вы абяцалі расказаць пра сітуацыю з Кабанчуком, ці правялі паседжанне па ім. Вось, это было месяц таму, магу так караценька сказаць. Так, і тут яшчэ карыстальнік піша: так, вельмі цікавае пытанне. Пасля той непрыемнай сітуацыі з Верамейчыкам і Кабанчуком чамусьці да гэтага часу цішыня. Мы былі ініцыятарамі слуханняў. Дакладна, напэўна, мне падаецца, што гэта быў Вадзім Пракоп'яў, бо, як я ўжо казаў у тым эфіры, гэта было прыкладна месяц таму, што я, ну, гэта не мая тэма, я не з'яўляюся там адмыслоўцам, і таму мая тэма толькі падтрымаць ці не падтрымаць. І пайшлі па доўгаму пуці. То бок, паколькі гэта першая такая у нас справа, то па ўзгадненню з кіраўніцтвам Коордынацыйнай рады напісалі дакумент, як гэта павінна адбывацца, яго прынялі, і я спадзяюся, што гэтыя слуханні адбудуцца вельмі хуткім часе. То бок, усё гэта, увесь гэты час не тое, каб нехта замінаў, але вырашылі пайсці па такому пуці, ну, праўнаму. Бо калі мы робім слуханне, пад імі павінна быць некая падстава. Зараз зрабілі гэтую падставу. Апошняе, што я чуў, некалькі дня 4 назад у нас у чаце фракцыі гэта пытанне паддымалася і казалі, што вось, ну, нейкі час такі найбліжэйшы гэта будзе. Калі будзе, дакладна адказаць не магу, але будзе. Дарэчы, нешта у апошні час, апошні тыдзень у дымсілах нейкі такі штіль, нічога не адбываецца, адзін Зянон Пазняк ўсё ж там нахвальвае Трампа, ну і вось вакол яго. Нахвальвае Трампа? Так, і вакол яго, ў прынцыпе, там А гэты... як гэта можа адбывацца? Вот глядзіце. Ну. Зянон Пазняк, чалавек, які 30 гадоў таму ўсё прайграў. Ну, ён, па-першае, зрабіў вялікую справу незалежнасці сённяшняй Беларусі в шмат чым яго справа. Гэта вялікая справа, гэта тое, за што ён будзе ў веках, яму будуць удзячныя ўсе беларусы. Але яго палітычная кар'ера скончылася 30 гадоў таму. І ўсё, чым ён зараз добры, гэта паслядоўнай прынцыповасцю. Ніхто не зможа сказаць, што Пазняк не шчыры. Ніхто не можа сказаць, што Пазняк падманвае. Так? Мы разумеем, я пагажаюсь, не пагажаюсь, там з ім как бы стаўлюся неяк да яго, але мы ведаем, што гэта чалавек з такімі высокімі добрымі маральнымі якасцямі.
І як вось ён і як іншыя людзі могуць глядзець на Трампа, які несе лухту, які выглядае, як ведаеце, як пацан, якога пусцілі кіраваць вялікім аўто, а ён не разумее, што ён робіць. Яму падаецца, што гэта гульня. То бок, з майго пункту гледжання, Трамп, ведаеце, ён гандлюецца. Ён гандлюецца там, дзе гандлявацца немагчыма. Ён такое, ведаеце, Америка Фёрст, але ў самым такім дурным сэнсе, як у савецкіх карыкатурах. Вот калі у савецкіх карыкатурах рысавалі такого буржуіна-капіталіста, то гэта вось ён Трамп. Калі кажа, да мне похер на ўсё, дайце мне хоць нешта за тое, што я вам раблю. І хлусня. І вось гэты погляд на свет. І прабачце за расійскамоўнасць, кідала сваіх шмат дзесяцігоддзяў партнёраў. Так? І гэта ўсё чалавек з іншага света. Гэта не прадпрымальніцтва. Прадпрымальнікі не такія. Прадпрымальнікі – гэта людзі, якія бяруць слова і трымаюць слова. Так? І калі ЗША прыехала да Кіева пачатку гэтага ворвання в Киев и пообещали, что мы будем с вами столько, сколько спотребится, это зрабіў не Байден, это зрабіў не некі асобны чалавек, это зрабіла дзяржава ЗША. І як падкрэсліў міністр замежных спраў у Польшы, хлопцы, увесь ваш поспех ЗША трымаецца шмат гадоў на даверу да дзяржавы, на тое, што ў вас ёсць прынцыпы, якімі вы кіруецеся, на тое, што да вас так ставіцца. Долар трымаецца не таму, што там нейкія золатавалютныя рэзервы ці нешта яшчэ, а на том, што не было такого перыяду, каб нехта кінуў з доларамі кагосьці. Гэта давер. І менавіта гэты давер зараз разбурае Трамп. Магчыма, з яго дзеянняў будуць некаторыя добрыя вынікі. Можа, выйдуць некаторая частка ці ўсе беларускія палітвязні. Можа, будзе мір ва ўкраіне, калі там спыніцца вайна, канешне, я павінен буду казаць, што і калі выйдуць людзі, што ўсё ж такі жыццё чалавечае галоўная каштоўнасць. І ён вось такімі метадамі зрабіў там добрую справу. Але ніколі не магу я себе ўявіць і паверыць тое, што гэта гульня прывядзе ў добрым вынікам. Ніколі не паверу, бачу ў гэтым вельмі дрэнную будучыню першую чаргу саміх ЗША. І спадзяюся толькі на тое, што зараз Еўропа адчуе сябе адказнай, старая Еўропа, у том ліку і Польша, адчуе сябе адказнай за гэтае становішча, і яна будзе такім сэрцам і цэнтрам ўсё ж такі стаўлення, прынцыповага стаўлення да паняццяў, да адносін і так далей. Таму мяне здзіўляюць, калі Зянон вось з такім адносінам маім да яго унутраных нейкіх якасцей вядзе сябе так, як быццам мы можам гандлявацца. Мы не можам гандлявацца. Не то, што мы не можам гандлявацца з рэжымам. Вось как раз такі аб гэтым справа не ідзе. Але ўсхваляць вось такога блазана на троне, блазан на троне, я вельмі сумую, калі ад вас гэта чую, але, магчыма, я памыляюся. Там, дарэчы, яшчэ ідзе вось такая спрэчка, ці сапраўды уплывае меркаванне Зянона Пазняка на вызваленне палітвязняў. Ведаеце, гэта падграе эга як самога Лукашэнкі, так і Зянона Станіславовича. Калі тебе падаецца, што на нешта ўплываеш. Але, магчыма, свет выглядае ў Лукашэнкі так, што вось Зянон сапраўдны вораг. А ўсе гэтыя новыя, гэта так. Не ведаю, адкуль яны прыйшлі. Магчыма, свет выглядае так. Яму гэта вельмі выгадна і вельмі так, ведаеце, такі свет, калі ў цябе галоўны супернік, чалавек, які нічога не можа зрабіць, якога там аўдыторыя малая, які ўжо давным-давно не ўплывае ні на што. Але яны, магчыма, гуляюцца абодве в адну і ту ж гульню. Я зараз малюю такой фантастычны, я не так гляджу на свет,
Але гэта той момант, калі я на гэта даў бы не 1%, а магчыма там 15% на тое, што сапраўды нехта прыходзе і кладзе Лукашенко паперку, а вось Пазняк сказаў вось гэта. Не кладзе, што Кныровіч сказаў, але вот пра Пазняка гаворыць. Поэтому не вельмі маю давер да гэтага, але магчыма гэта так і адбываецца просто традыцыі такія суадносін паміж Лукашенко і Зяноном. Не прапанаваў бы не звяртаць увагі. Александр, тут такая яшчэ тэма. Памёр бацька Рыгора Заронка. І у нас тут, канешне, нейкі вэрхал такі ў каментарах робіцца, вось розныя каментары, я, канешне, іх не буду зачытваць. Не дажыў да судоў, вось пішуць. Калісьці не памятаю, адкуль гэта гісторыя, калі была рэвалюцыя, і гісторыя аб тым, што в царкву, в храм прыйшлі гэты краснаармейцы, пачалі руйнаваць гэтыя іконы, і нехта з іх там папісаў на ікону і насміхаўся і сказаў гэтаму монаху, не ведаю, як сказаць, чалавеку, які служыў у царкве, ну і што твой Бог мне зробіць? Ну, тот в адказ сказаў: а што яшчэ з табой зрабіць? Паглядзі на сябе. Так вось, ведаеце, ці жадалі б вы пражыць такое жыццё? Калі вы вось прапагандысты вось такі, як Алёна, ці як бацька Азаронка, ці сам Азаронак, і вся твая справа гэта хлусіць. Ну вось ты кожны дзень хлусіш. Так, ты атрымліваеш нейкі заробак, магчыма, ты атрымаў даже кватэру. Ведаеце, калі я такі слухаю прапагандыстаў, а мы адбярэм у цябе кватэру. На адном баку жыццё людзей, свабода, магчымасць нешта рабіць добрае, развівацца, а на другом баку кватэра. Так вось, уявіце себе, што вы працавалі ўсё жыццё, вы ўсё жыццё хлусілі, вы ўсё жыццё рабілі дрэнныя справы, і вы ведаеце, што вы рабілі, атрымалі за гэта кватэру ці нейкую пенсію, і вось так памёрлі ў 60 гадоў. Ці шчасце гэта? Я не знаю, ведаеце, у меня няма такога жадання дажыць да суда над усімі. Я не лічу, што ў гэтым наша сэнс, мэта. Не лічу, што ў гэтым мэта. Я лічу, што мэта кожны дзень жыць так з адчуваннем, што нешта добрае сёння я зрабіў, ўсё ж такі. Так, таму гэта не галоўнае для мяне. І, канешне, я бы жадаў пабачыць Нюрнберг над тымі злачынцамі, якія забівалі людзей, так, чтобы гэта лежало на столе, так, чтобы гэта было апісана. Я жадаў бы пабачыць суд, ведаеце, які не адбыўся. Усё яшчэ суд над камунізмам і сацыялізмам у Беларусі, які прынес шмат бяды. І ведаеце, у меня есть жаданне, і, напэўна, я зараблю такой выпуск на канале пра назвы беларускіх улиц. Вось, ведаеце, то, што ў Мінску ў цэнтры Ленін, Дзяржынскі, Свердлов, гэта забудзьце, гэта злачынцы. І нам трэба прайсці праз гэта, каб просто ніколі не вярнуцца ў гэтыя часы. На жаль, мы так рухаемся вельмі хутка. Вось, але помсты, адчування помсты у мяне няма, і я не веру, што адчуванне, што вось гэты момент помсты, што ён зробіць нас шчаслівымі. Вось гэта не веру. Вельмі жадаю, каб скончылася то, што зараз адбываецца першую чаргу ва ўкраіне, другую чаргу ў Беларусі. Вось, але не ў помсце гэтая мэта. І яшчэ наконт Азаронка старэйшага, так, ён прапагандыст і вельмі такі, які зрабіў шмат чаго дрэннага, але мне спадабалася, як трыбуна сёння напісала, на гэту навіну выклала і звярнулася да чытачоў з просьбай не пісаць ніякія абразы. Я таксама так лічу, бо у нас вельмі шмат абраз, давайте не будзем такія, як яны. Давайте не будзем такія, як яны. І калі там пра Дыбайла, гэта прыдурак Косці пішаць Каверыну, ха-ха-ха, у цябе памрэ нехта, ты не прыедзеш у Беларусь,
Гэта той самы момант, што з табой яшчэ зрабіць. Давайте не будзем такімі, як яны. Чалавек памёр, і на гэтым скончылася яго жыццё, і, напэўна, нягледзячы на то, якім он быў дрэнным, но ўсё ж такі гэта быў чалавек. Ну, Александр, будзем заканчваць, бо праз хвіліну. Ужо? Ужо. Дмітрый Брухан у нас у эфіры разам са Змітром Лукашуком. Дзякую вам. Артём Брухан, так ладно. Можа, Артёма есть нейкі брат-близнец? Артём Брухан, так. Дзякую, сябры, што вы цэлых 2269 чалавек былі у нас сёння з намі. Дзякуй вялікі. Паважаны сябры, прабачце, калі ласка, за маё спазненне. Абяцаю наступны раз прыйсці на 20 хвілін раней, каб аддаць гэтыя хвіліны, якія не аддаў сёння. Я вінаваты. Лаўлю на слове, Александр. Заставайцеся, сябры, з намі. Всяго добрага. Да пачэння.